У апошнія суткі па ўсёй тэрыторыі вобласці шлі моцныя ападкі. Зараз снег і ледзяны дождж працягваюцца практычна ва ўсіх раёнах. Кароткачасовыя адключэнні электраэнергіі за апошнія суткі адбыліся ў 38 населеных пунктах. Электразабеспячэнне было аператыўна адноўлена. У некалькіх населеных пунктах Гомельскага і Лоеўскага раёнаў работы па падключэнні абанентаў працягваюцца. Аператыўныя, камунальныя і дарожныя службы знаходзяцца ў рэжыме павышанай гатоўнасці і працуюць кругласутачна. Як падкрэсліў старшыня аблвыканкама Іван Крупко, нельга дапусціць затрымку рэйсавых аўтобусаў і машын экстраннай дапамогі. Ва ўзмоцненым рэжыме працуе спецтэхніка. Расчышчаюць дарогі, пасыпаюць вуліцы пясчана-саляной сумессю. На ключавых магістралях пакрыццё расчышчана. Зараз праводзіцца пашырэнне трасы, уборка снегу ў дварах, другарадных дарогах. Аператыўны кантроль сітуацыі працягваецца.